Здароў. Сёння 21 студня, і гэта чарговы дыалог скейлера. Ужо 18 атрымоўваецца. Так, сёння не нядзеля, сёння яшчэ толькі чацвер, по факту сярэдзіна толькі тыдня, але я ўжо записываю дыалог, але ўсё адно ён будзе рэлізнуты толькі ў нядзелю. Я там через скеджуль эту штуку паставлю, абы вось стабільненька было. Усё па нядзелях, каб не звыкалі да добрага. Справа ў тым, што я на госці праеду, мне там не будзе магчымасці далей піліць штукі, далей рабіць, і не будзе магчымасці запісаць дыалог. Вярнуся я даволі позна і вельмі падазраю, што ў мяне не будзе жадання потым нешта запісваць, таму запісваю загадзя. Вось. Але нават так, нават з улікам гэтага, да, я нешта нават зрабіў, ніхуя сабе. Даволі шмат, калі так адразу паглядзець, да, адна з першых зменаў, што кідаецца на вочы, я памянял IDE-шку. Я ваш VS Code рота ебаў. Таму вось Z, зараз, вот секунда, Z. Вось гэта IDE-шка, да, у мяне яшчэ гэта прыкалюха з цёмнай тэмай, вось і больш няма. Што бок гэта IDE-шка напісаная на расце і хочацца верыць для раста, таму да, яна мне все-таки больш нібы спадабаецца, хаця я, ну, я пра яе раней чуў, але вось сёння я толькі паставіў зноў. Эксплоринг весялосці гэтых вашых IDE-шак. Уласна, я хацеў паказаць, прадэманстраваць коды. Так, вось у мяне тут ўсё падрыхтавана. Не коды, наадварот, гульню, вось як оно выглядае, ніхуя сабе. То бок ужо нібыта болей, ніж было у папярэдні дыалог. Як я тут гляджу, як светла, юніт to target, то бок толькі было, а тут цяпер ужо вось што, некалькі юнітаў, у іх ёсць хпшкі, яшчэ і нейкі уёбак. Да, гэта ўжо я маляваў. Ну, відавочна, канчатковы арт не будзе такім жа крывым, але нешта падобнае, maybe. Окей, яшчэ, значит, яшчэ. Давайте по парадку. Так, гэта вораг, гэта нашы чувакі. Вось нашых чувакоў мы можам абіраць. Я LKM па ім тыкаю, вось я, калі выбор скасоўваецца, вот это все ёсць, але, значит, калі я ПКМ тыкаю, то нічого не адбываецца, таму што яны у рэжыме аўтаатакі. Так, тыпу, што яны просто ідуць да бліжэйшага суперніка і як бы па ідэі б'юцца з ім. Да, вот, можна тут заўважыць, што яны там намагаюцца біцца, што яны там нешта атакуюць, але відавочна пакуль што ніхера не імплементавана, я так ужо выводжу чыста дзеля дэбага. Але яшчэ вось што было дададзена, ёсць, так, цяпер уласна на адзін, я блытаюсь, я сам блытаюся, у мяне, значит, ёсць. Ой, халера, як цяжка. Вось тут файлы, вось, а сарцы ў сарцах, бляха, а можна, ёбаны насраў. У мяне тут вот ёсць input, это, блядь, это тэчка, ёбаны насраў, як цяжка жыць, вось. Всё, вот, вот input, давайте прихаваем, каб яно не мазоліла вочы. Вось input, і ў інпуце я выпісаў биндинги, то бок гэта просто канстанты з тым, якая кнопка за што адказваецца. Праўда, на левую кнопку мыши абіраць цель, на правую задаваць таргет, куды ісці, тыпу, ці на каго, калі там гэта будзе, ха-ха-ха. Да, вот ёсць мануальны стейт, ёсць аўтаматычны стейт. Вось, уласна, яны зараз у аўтаматычным стейце, таму я ім не магу нічого сказаць. Але калі я націсну digit 1, то ён стане вось, всё, полностью самастойным, і ён пойдзе. Ён таксама чамусьці стаў. Окей, тут, блядь. My Gamaya isn't error prone. Я яму не націскаў по факту на 1, але ён вырашыў, што яму похуй. Таму ён просто с'ебаўся. Да, але, ну, то бок, нешта пайшло не так, сапраўды, яму таксама зааплаіўся мануальны стейт, хаця не маў. З гэтым я хачу верыць, разбяруся потым. Але пакуль што, ну, вось, можна заўважыць, што да, ну, вораг, зразумела, ён заўсёды ў аўтаматычным стейце, ім мы кіраваць не можам, таму мы яму гэта таксама памяняць не можам. Не, я хацеў сказаць у тэорыі, што вот яму можна выдаліць кампанент, але не, тут нельга. Пацук. Так, red. І вось это auto attack state, то бок яго нельга выдаліць, да, ніяк. На жаль. Через Word Inspector хочацца верыць, што ёсць іншыя інструменты, якія дазваляюць падобныя
весялосці скойваць, але вот яшчэ значит калі я абіраю гэтага юніта, я націскаю двойку, то ўсё, ён сам пайшоў, все рукі ад клавіатуры падняў, ён сам ідзе, таму што яго аўтаматычна стаіць. Ну вось ідэя ў гэтым, што яны падыходзяць, да, ён падыходзіць от на адлегласць свайго рэйнджа, у пацука вот рэндж тыпу маленькі, таму ён тыпу падыходзіць прям вельмі блізка, што дарэчы можна памяняць вот эти базавыя статы і мадыфікатары статоў. Ну, модификаторы. Яно маецца на увазе, конечно, для всялякіх статус-эфектаў, што у нас часова там наклаўся, напрыклад, speed boost, які альбо там замарозка, якая нам хуткасць у 0 праставіць, і ўсё у нас памяняецца. І вот мы можам сапраўды і плюсаваць іх, і памнажаць. Там, ну, зразумела, мінусаваць, ну, неважна. І, напрыклад, калі мы вот в пацуку рэндж ягоны задамо на там, не 75, а 750, и возьмем нашего чувака и пойдем им, вот, ён нас пераследаваць уже не будзе, але ён типа ўсё яшчэ атакуе там, калі што, просто ён дастае до нас нават з такой адлегласці, таму ён за намі не гоніцца. Потым відавочна калі-небудзь хочу верыць, што я сыду на адлегласць, на якой ён мяне даставаць не будзе. Ну але не, хутчэй за ўсё это ўвесь экран, таму ладно. У мяне ёсць іншы варыянт, які я магу зрабіць. Я яму магу вот нават не так, вот давайте-ка павесялей, move state modifier, вось рэндж таксама, напрыклад, да, там ён скидываецца, там нешта дадаецца, выдаляецца за один кадр, он мне скидывает фокус. Неприятная ситуация, але ладно, допустим, потерпим. Значит, 0,5, опа, все, вот я ему, допустим, типу дебаф, да, что вось у яго на 0, на палову меней рэндж стае, кабелізарукасць. Хаця і так ён дастае да нас, але вот вы бачылі, што ён быў пайшоў, таму што на пару кадраў, пакуль я ўвадзіў гэта, у яго быў рэндж, да, там 0, таму ён зразумела ішоў бы бясконца да нас. Давайте вот зараз уставім 0,25, блядь, не паспеў. Я Ctrl-C націскаю, дурак. 0,25, оп, все, паспеў. 0,25, всё равно, блядь, якая вялікая лічба. Я шчыра не чакаў. Ну ладно. Нет, тут як зразумела, я ўжо чыста прыкалываюся, вось он всё. Ну вот так. Цікава. Всё, блядь, ебать я дурак. Ебать я дурак, ебать. Я реально, я думаў, чаму ён да гэтага не ідзець, але ён же гэты. Ён же просто абірае найбліжэйшага апанента. Ну, і вось гэты бліжэйшы, он што стаіць, вось ён найбліжэйшы. Так, але вот зноў жа, калі сюды мы, напрыклад, яму 1000 запхаем, то всё равно ж з намі так гнацца не будзе, таму што у яго, ну, яго там не 1000, у яго там на чвэрць меней, але вот сёння, вот тыпу, з гэтай адлегласці ён да нас дастаець. Да, і таму ён за намі не гоніцца. І зноў жа ці паб'ець нас. Так, яшчэ вот можна заўважыць пра ДХП. Ёсць здароўе, здароўе, вот это таксама максімальнае здароўе, гэта стат, который таксама можна змяняць, ну, да, лагічна, лагічна цалкам. Напрыклад, можна на 2 памножыць, і вот у каго? У пацука атрымоўваецца, памянялася, у яго вот 5 базавых, і сапраўды 2 разы больш стала максімальнага здароўя. Так, просто ХП статом не з'яўляецца, бо гэта по факту і сапраўды не стат, гэта просто значэнне. Вот як, напрыклад, пазіцыя, да, пазіцыя это ж таксама значэнне, але на змену пазіцыі ўплывае хуткасць, да, таксама са здароўем. Што у нас ёсць максімальнае здароўе, гэта статы, але, ну, на змену здароўя вот уплывае вось максімальна. Там магчыма потым будзе якісьці самахіл яшчэ, але, ну, я дакладна я ведаю, што я хачу павесялей хэндліць оверхіл, што тыпу, ну, даваць магчымасць перахільвацца вышэй максімальнага, але зразумела там вельмі хуценька прыбіраць, да, ну, типа, напрыклад, да, там, не знаю, по 10 у секунду ці кшталту, то каб ён, ну, не за один кадр усё цікала, але тык-тык-тык-тык уходила, зразумела. Ой, для гэтых, яшчэ, ну да, і калі што, таксама я вынес спецыяльна, што health, вось health, просто вот яно можна, да яго можна памяняць, можна там задаць 0, да, напрыклад, вось всё, у яго 0. Ну ён не здох, зразумела, таму што ўсё яшчэ пакуль што такіх няма фокусаў, тут шмат хочаце. Я хацеў яшчэ расказаць такую весялую байку, крыху тэхнабайкі. Блядь, вось гэта, як можаце бачыць, цяпер юніты просто фарбуюцца жоўтым, калі я іх абіраю. Яшчэ калі я таксама не смагу дадаць, да, тут жа няма магчымасці дадаваць кампаненты, на жаль. Вось гэта вам не Entitas. Вот такога ж сапраўды вельмі не хапае. Магчымасці проста ўзяць, хопа, нажаць кнопачку,
натиснуть и додать любы компонент, его выдалить. Вот это ў Entity прям вельмі добра. Не 100% я упэўнены, што ёсць крэйты і там плагіны для Bevy, которые дазваляюць нам такое рабіць, але ну на жаль гэта не гэты Word-інспектор, который у мяне стаіць. Таму окей, пакуль што без фокусаў. Я думаў, што я можа магу дадаць на гэтага пацука кампанент, што ён нам сябар і я яго смогу таксама ім кантраляваць, але похуй. Значыць, обойдемся, хотел рассказать. Вось, что мы можем выбирать наших гэтых юнитов, и яны фарбуются просто желтым. Это тупо желтый колер. Вот это вот альбедо накладывается и все. Больше ничего. Але я вельмі хотел додать outline. Я и вось, вот, хочу ну, мне няма больш паказаць нічога акрамя вось гэтага. Вот это вот 5 памадорак, да, то бок по 25 хвілін. То бок тут, дарэчы, вот яшчэ одна ідзець, неважна. Працуем, да, вот, то бок трэкаем прадуктыўнасць. І вось уласна, то бок гэта атрымоўваецца 2 гадзіны по факту ці што. Я заблытаўся. 4 памадора гэта гадзіна, калі без перапынкаў. Ну, короче, я памятаю, ну, прям памятаю, што ў аўторак я прям сядзеў прям увесь вечар, я просто змарнаваў на тое, каб даведацца, як зрабіць аутлайн. Я шукаў там шэйдеры, хуэйдеры, ўсё гэтая справа, але не знайшоў нічога нармальнага. Прыкладне я знайшоў нават нешта там Bevy, аутлайн, але ён для старай версіі, яго трэба перарабляць, а там трэба перапісваць шэйдеры, а там яшчэ трэба разабрацца, гэтыя шэйдеры працуюць, а там яшчэ нейкая кастомная версія гэтых JLSL шэйдера, которые падобныя на Rust, блядь, про якую яшчэ шо хуй нагугліш. Таму я вырашыў, всё, похуй, всё, да, просто альбедо, всё, шэйдеры потым калісьці ў далёкай-далёкай будучыні. Пакуль што не трэба всё, таму да, тут просто нужна змена колера. Колькі там часу ідзець? 12 хвілін. Ой, а мне трэба закругляцца. Ладно, я хацеў яшчэ пабалакаць крышачку. Ну, вельмі хутенька хочу паказаць, што давайте, блядь, як же не звыкла, які жах. Юнит у геймплея ляжыць, правильно. Вот юнит сам разрастаецца ўжо вот это, да, вот такі прамежуткавы файл, да, тут вот вельмі шмат файлаў, потому што зразумела, гэта вялікая частка гульні. По факту хіба ўсё-таки галоўная, да, типа, навокал якой ўсё будуецца, але короче, ну яшчэ момант у тым, што я адразу за іх узяўся, таму тут адразу шмат іх з'яўляецца. Хацеў паказаць момант вот health, іхняе здароўе, бля, так, health view плагін, і атрымоўваецца вот spawn health. Я хацеў просто паказаць, пахваліцца, вот реально як прыгожа, як добра выглядаюць вот цяпер spawn тэкста. То бок калі хтосьці там працаваў з старэйшай версіяй Bevy, то можа памятаеце вот эту хуйню, блядь, с бандлами, гибанину, с нодами, стайлами, колькі там шмат коду трэба было. Тут тэкст стварыць, гэта літаральна цяпер один радок кода, да, у новай версіі Bevy. Типа все, ну вось гэты радок кода яшчэ адзін, ён тут існуець выключна дзеля таго, каб колер задаць, што як бы лагічна, да, просто хацеў колер задаў. Усё, вот гэта прям клап, я хлопаю, мне прям вельмі падабаецца. Окей, ладно, я з вялікім задавальненнем зможу патрындзеў бы яшчэ, але я ўжо набліжаюся да 15 хвілінаў, а у мяне ўсё яшчэ, нагадаю, лахаўскі аккаунт на Ютубе, і я не магу загружаць відэа даўжэйшыя за 15 хвілінаў. Ну, вот, короче, зразумела. Актываваць пакуль што не магу, нешта мне не дазваляюць, і не хочу з гэтым папярдоліцца потым все. Таму убачымся через тыдзень, ужо ў лютым, дарэчы, да, таму все, дзякую за перагляд. І хацеў яшчэ сказаць, што калі раптам гэта хоць адзіная жывая душа глядзіць гэтае відэа, то калі ласка, можа вы ведаеце якіясьці плагіны для пасфайндинга для Bevy, которые, ну, актуальныя відавочна. Ці як яго рэалізаваць, таму што, ну, я пакуль што не рэсёрчыў нармальна, там зусім вельмі павярхоўна пагугліў, але я разумею, типа, блядь, пасфайндинг, блядь, рабіць, типа, ой, цяжка, страшна, все, ладно, ББ. Дякую за перагляд.